Усім прывітанне. З вами Ілля і гэта чарговы выпуск канала Чарт-Падаван. Як заўжды, я паспрабую аглядзець мінулы тыдзень, што цікавага, на мой погляд, адбылося, і шукаць торговыя магчымасці на наступны тыдзень. Што цікавага я заўважыў, то што, як заўжды, былі справаздачы па інфляцыі. У еўразоне крыху яна паскорылася да 2,9%, 2,9%. Таксама па мне было цікава справаздача ці даклад Антропік, у якім яны гавораць, што рост паскорыўся і зараз разлічаны гадавы аб'ём на гэты год 65 мільярдаў долараў, і ў маі гэты аб'ём складаў прагноз каля 47 мільярдаў, а напрыканцы мінулага года ён быў толькі 9 мільярдаў. Гэта паказвае, насколькі хутка людзі ці кампаніі выкарыстоўваюць Антропік, і гэта ў асноўным, канечне, кампаніі. Але што датычыцца майго ўражання, што гэтыя мадэлі ад Антропіка ці ад OpenAI, яны не настолькі выдатныя, так, яны маюць не такі агромны разрыў, як open-source мадэлі. І цікавым на мінулым тыдні была также навіна, што Qwen 3.8 выпусціў мадэль з 27 мільярдамі параметраў, і гэтая мадэль з вагамі змяшчаецца ў графічнай карткі RTX 3090 ці 4090. Калі яна мае больш 24 гігабайта, то поўнасцю гэта мадэль можа існаваць лакальна і можа ад 40 ці каля 40 токенаў про секунду выкарыстоўваць. Калі хтосьці там замарочваецца, то і чуць ли не да 100 токенаў про секунду. І гэта гаворыць, што бізнес-мадэлі гэтых буйных кампаній, як OpenAI, на мой погляд, ці Антропіка, яны пад пагрозай, таму што калі open-source мадэль ты можаш выкарыстоўваць лакальна проста са сваёй графічнай картай, якую ты карыстаеш для гульняў, то навошта табе штосьці плаціць нейкай кампаніі 20 ці 30 еўра ці больш, калі патрабуецца табе для праграмавання, калі ты проста можаш мець добрую графічную карту, гуляць у ігры і калі патрэбна праграмаваць. Таму гэта ўсё для мяне вельмі цікава. І на гэтым фоне OpenAI 21 жніўня знізіла кошт на сваю топавую мадэль GPT 5.6 Sol на 3 месяцы, таму што яны разумеюць, што калі хтосьці можа взяць... я не дагавору, што гэтая мадэль Qwen, якая можа поўнасцю работаць лакальна, яна прыблізна топ-5, што вельмі здорава. То есть, другімі словамі, гэта як прыблізна 3 месяцы таму топавай мадэлі Opus 4.8 прыблізна. Таму гэта неверагодна, але што датычыцца IPO ў наступным годзе OpenAI і Антропік, як бізнес-мадэль кампаніі добрыя, штосьці робяць, пытанняў няма, але як мадэль бізнесу, што людзі будуць заносіць вельмі шмат грошай, на мяне устае пытанне, ці так гэта будзе. Гэта ўсё, што датычыцца навін, на мой погляд, цікавых. Як цікавых? Многа цікавых навін, але апошні час усё верціцца вакол шаі, таму я працую таксама у гэтым сектары праграмавання, пагэтаму гэтыя навіны заўжды чапляюцца самі, калі я іх даже не шукаю. Усё, пагналі да тэхнічнага аналіза. Як заўжды, караценькі лэйаут, 2 графіка. Злева дзённы таймфрейм, справа тыднёвы, тыднёвы стратэгічны, дзённы тактычны.
Асноўны графік, дзве злізгальныя сярэднія, хуткая і павольная, хуткая чырвоная, павольная сіняя. Пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону заключную паміж гэтымі дзвюма злізгальнымі сярэднімі. На адлегласці 3 атр ад павольнай злізгальнай сярэдняй выбудаваны канал. У гэтым канале прыблізна 95% часу знаходзіцца цана. Таксама я маю 3 колеры свечак. Это імпульсная сістэма доктара Элдара. Зялёны забараняе прадаваць, чырвоны забараняе купляць, сіні нічога не забараняе. І дадатковае акенца з комба MACD. Чорная лінія гэта MACD, аранжавая лінія гэта сігнальная лінія MACD і таксама індыкатар OSMA. Зялёныя слупкі гэта растуць OSMA і чырвоныя падаюць. Гістаграма OSMA. На гэтым я спадзяюся ўсё. Можна пачынаць. Як заўжды, пачатак гэта еўра-долар, што можна казаць, пасля прыблізна 1,5 гады гэтага флэта бакавіка. Карэкцыя па MACD скончылася, сігнальная лінія і лінія MACD перасякаюцца. І выглядае так, што пачынаецца аднаўляцца тренд па росту еўра. Я не ведаю дакладна ўсіх навін і прычын, чаму на гэтым тыдні быў рыск-офф, так казаць, што ўсе закрывалі нейкія пазіцыі, перакладаліся ў золата ці біткоін. Я заўжды скептычны да біткоіна, але на гэтым тыдні ён вырас. І тэхнічна гэта выглядала таксама, што можа быць адскок, але я нічога не раблю з біткоінам. Але далей будзе біткоін. Зараз па еўра узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму нічога не робім, ідзем далей. S&P на гэтым тыдні крыху адпаў ад сваіх максімумаў, якія гістарычна былі прабіты на мінулым тыдні. Зараз усё яшчэ ўзыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таму нічога не робім. NASDAQ таксама ўзыходны тренд, дорага на тыднёвым, уже окей на дзённым, чырвоны колер ужо на дзённым і апошнія суткі чырвоныя забараняюць купляць. Што цікавага, ніякай дывергенцыі пакуль што не бачна, але MACD сігнальная лінія перасяклись, і можна чакаць, што па NASDAQ адбудзецца карэкцыя і MACD дойдзе да адметкі 0 прыблізна, як гэта бывае. Таму б я чакаў нейкі хуткі, як гэта заўжды бывае, спуск на 4-5 тыдняў. Магчыма, будзе перабіты даже гэты ўзровень 27 000, можа крыху ніжэй, 25-26. Недзе да гэтага ўзроўня 26 выглядае так прыблізна. І адбудзецца карэкцыя, будзем глядзець дальше, якія навіны фон, ці пойдзе ніжэй, ці будзе V-абразны адскок, як папярэдні, напрыклад. Ідзем далей, таму таксама пакуль што нічога не робім. Нямецчына. DAX выглядае як S&P 500, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, чырвоны колер, пакуль што нічога цікавага не бачна, проста далей. Гонконг пачынаецца ўзыходны тренд, як я гавору, на гэтым тыдні была зручная магчымасць у аўторак купляць, але я прапусціў, не выкарыстаўся, і зараз ужо дорага, але ў аўторак было бы добра купляць. Зараз ужо дорага, таму проста далей. Nikkei, Японія, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, што мне не спадабаецца, што гэта ўсё яшчэ ўзыходны тренд. MACD сігнальная лінія перасякліся, і MACD вельмі высока, гістарычна высока. Таму б я б чакаў карэкцыю бліжэй к нулю, таму таксама пока варта чакаць. Біткоін на гэтым тыдні пачаў рост пасля гэтых дывергенцый і бакавіку. Як гэта часта бывае, калі цана не ідзе ўніз, яна ідзе ў другі бок, як у футболе. Калі не забіваеш ты, забіваюць цябе, штосьці ў гэтым сэнсе. Таксама гэтая дывергенцыя была на тыднёвым графіку 2 месяцы таму. У красавіка. Што можна казаць па біткоіну? Зараз сыходны тренд, які у чэрвені
э, які ўжо не зламаў папярэдні хай, але можа ўсё ж такі перайсці ў зыходны тренд трэба глядзець, але ўжо зараз дорага на абодвух таймфреймах, на дзённым і тыднёвым, таму нічога рабіць таксама ўжо не трэба, ідзём далей. Прыблізна таксама выглядае эфірам, таксама ўжо адскок, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Цікава, што па эфірам гэты хай быў перабіты ў красавіку, таму можа гэта сапраўдны злом трэнда і крыпта будзе расці, але ўжо рабіць нічога не трэба. Як золата таксама гаварыў, што добра было б купляць недзе здзесь, але таксама не паспеў. І зараз ужо таксама вяртаецца к узыходнаму трэнду, дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. Срэбра выглядае прыблізна таксама. Ну, ўжо дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Вяртаецца к узыходнаму трэнду. Медзь таксама ўзыходны тренд, ён і быў, і застаецца. І можа быць двайная дывергенцыя. Мне гэта так не выглядае. Гэта выглядае як проста растучы тренд. Таму пакуль што я б чакаў, што будзе расці далей, але дорага ўжо на тыднёвым і крыху дорага на дзённым. Паладзій. Паладзій выглядае добра на самой справе для пакупак, таму што зараз сыходны тренд, але сігнальныя лініі MACD ўжо перасякліся. І на тыднёвым графіку гэта ў зоне каштоўнасці, а на дзённым графіку крыху вышэй зоны каштоўнасці. Таму выглядае так, што можна спрабаваць захадзіць у паладзій. Газ. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Ніякага паттерну не бачна, таму пакуль што проста далей. Нафта. Па нафце ўсё незразумела. Трамп гразіць санкцыямі, хто дапамагае Ірану, яшчэ чымсьці. Але на самой справе, калі Іран мае дастаткова, я маю на ўвазе, яны маюць дастаткова магутнасці, каб трымаць гэты праліў, ніякія мірныя танкеры не будуць праязджаць, і таму нафта будзе дарагой, і інфляцыя ў еўразоне, якая знаходзіцца бліжэй да гэтага ўсяго, будзе таксама вліяць. Цана нафты будет влиять на інфляцыю ў еўразоне больш верагодна, чым у астатнім свеце, але таксама ў астатнім свеце. Зараз узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім, проста далей. Кава, рабуста, сыходны тренд. Танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, проста далей. Кава, арабіка. Тут цікава, што узыходны тренд, дорага на тыднём, окей на дзённым, але дорага, таму нічога пакуль што не робім. Какава, узыходны тренд, таксама дорага ўжо на абодвух таймфреймах, проста далей. Apple, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але мне не спадабаецца, што MACD было высока, і зараз таксама перасеклася лінія сігнальная з лініяй MACD, і можа быць карэкцыя, таму лепш чакаць крыху, чым зараз заходзіць. Amazon. Таксама узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, пакуль нічога не робім. Google штосьці не расце. Пасля добрай справаздачы ён штосьці забуксаваў. Зараз намінальна яшчэ ўзыходны тренд, але не выглядае ўжо трэндам, на мой погляд, выглядае як нейкі бакавік ці спроба упасць, і таксама гэтая карэкцыя можа па MACD дайсці да нуля. Але танна на абодвух таймфреймах. Google вельмі добрая кампанія, але пакуль што не бачна, на гэтым тыдні купляць рана. Microsoft таксама узыходны тренд, вельмі дорага на тыднём, окей, ці крыху дорага на дзён, проста пакуль што далей. Tesla пака нейкі сыходны тренд, на гэтым тыдні, на мінулым адскок нейкі, хаця справаздача была не лепшая. Што можна казаць, зараз окей на тыднём, дорага на дзённым, таксама проста далей.
Мета манаполіст, усе карыстаюцца ватсапам ці інстаграмам ці фейсбукам, і што можна заўважыць, што тренд сыходны. Зараз танна, але чырвоны колер проста далей. IBM. Я трымаю ўжо IBM другі тыдзень. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Калі хто не браў, можа браць. На мой погляд, выглядае ўсё яшчэ добра для разварота і для нейкага прыжка да адметкі 320, як гэта прыблізна заўжды бывае. Далей Autodesk, AutoCAD, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, просто далей пакуль што нічога. Coca-Cola, спажывецкія тавары видим, бачым, што расце. Добры тренд, там ідзе расце далей і далей, вельмі дорага, там просто далей. Procter & Gamble, сыходны тренд, танна на тыднёвым чырвоны колер, на дзённым сіні. Пакуль што нічога не робім, просто скіп. First Solar, пачынаецца сыходны тренд, чырвоны колер, таксама нічога рабіць не трэба. JP Morgan Chase, заходны тренд, дорага на тыднёвым і на дзённым, ніякіх паттернаў пока не бачна, таксама просто далей. Pfizer, узыходны тренд, нейкі пачынаецца, уже зараз вельмі дорага. Апошнія справаздачы былі добрымі, і можа Pfizer пачне расці. Гэты буйны рост быў падчас ковіду, што Pfizer выпусцілі прышчэпку і вакцыну, але потым усё гэта зашло на нет. І зараз дорага, таму далей. Хто трымае, можна трымаць, але купляць ужо позна крыху. Cisco, узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым, але мне не спадабаецца гэтая карэкцыя по MACD, я б чакаў яе, там просто далей. AT&T, пачынаецца узыходны тренд, ужо некалькі свечак закрылася вышэй. Сігнальнай лініі MACD перасякліся, але ўжо дорага на абодвух таймфреймах. Таймінг мы спазніліся, калі б хацелі купляць. Альтрыя, сыходны тренд пачынаецца, чырвоны колер, танна таксама, пакуль што далей. Netflix. Па Netflixу цікава, гэтая дывергенцыя можа сапраўды адпрацаваць, то есть трэба было чапляцца за гэтую магчымасць у панядзелак. 75 з паловай ці 76 купляць. Зараз усё яшчэ добра на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. На наступным тыдні, калі адложаны ордер паставіць прыблізна па 77, выглядае таксама окей, можна пазначыць. Таму што Netflix адбылася гэтая карэкцыя са 130 да 65, амаль што 50%, і зараз, калі вярнецца тренд, то ён будзе спрабаваць дайсці да хаёў і перабіць іх, таму можна паспрабаваць таксама. Пазначылі. Walt Disney, сыходны тренд быў, зараз дывергенцыі не бачна, але ўжо апошнія свечкі закрыліся вышэй, крыху дорага на тыднёву, таксама на дзённым, поэтому просто далей. Nestlé, нейкі флэт, танна на абодвух, чырвоны колер просто далей, паттерна пакуль што не бачна. Airbus, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Тут выглядае як дывергенцыя, мы яе не пазначылі, але можна было бы і пазначыць на дзённым таймфрейме, што яна не вельмі добра выглядае на глаз. Была першая спроба, зараз другая спроба, і пасля другой спробы, магчыма, яно будзе падаць. Далей абарончая вытворчасць Hensoldt, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пакуль што таксама нічога цікавага. SAP, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама нічога цікавага. ThyssenKrupp, узыходны тренд, дорага на абодвух, таму таксама пакуль што цікавага няма. Kratos Defense, дроны, што бачна, сыходны тренд, сігнальныя лініі MACD перасякліся, танна на тыднёвым, окей на дзённым, можна таксама пазначыць, выглядае някепска. І адбылася гэтая карэкцыя
таксама амаль што больш на 50%, на 60% з паследняга гістарычнага хая, які быў у пачатку гэтага года. Siemens узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. Карэкцыю я б чакаў, але можна не дачакацца. Siemens Energy цікавая акцыя таксама, узыходны тренд, карэкцыя па MACD адбываецца. Зараз танна на абодвух, таксама можна пазначыць на наступны тыдзень. Ідзем далей. SML узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама выглядае як спроба нейкай карэкцыі сігнальнай лініі MACD перасекліся. Але ніякага другога сігнала мы не бачым. SAP расце апошнія тыдні пасля гэтай дывергенцыі, так казаць. Здесь была больш прыгожая дывергенцыя, я яе не пазначыў быў у отпуску. Але менавіта пасля гэтай дывергенцыі было бы добра купляць. Быў бы вельмі кароткі стоп, і ўжо б было бы амаль што 50% росту. Калі купляць па 135 прыблізна. Зараз ужо дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім. Мая пазіцыя з двух прыблізна ўжо недзе ў нулі. Таксама окей. Але плохо зроблена, дрэнна, таму што лепш было атрымаць здесь стоп-лосс адразу і купляць здесь ці здесь. Але я, на жаль, не маю час, каб усё паспяваць. Чакаю, калі зараблю добрага робота, калі будзе палавіну аўтаматызацыі рабіць за мяне. Infineon Technologies сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, пакуль што разварота не бачна, ідзем далей. A1 сыходны тренд, пачынаецца адскок, апошнія 3 свечкі выше зоны каштоўнасці, зараз вельмі дорага на абодвух, таму далей. ST Microelectronics сыходны тренд, танна на абодвух, таксама проста далей. Semiconductor таксама пачынаецца сыходны тренд, чырвоны колер, танна, але гэта не трэба пакуль што купляць. Amadeus IT Group пачынаецца узыходны тренд, ужо крыху дорага на абодвух, таму проста далей. Quanti Group таксама узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але не трэба купляць. Prosus сыходны тренд, танна, чырвоны колер, проста далей. Hermes Luxury сегмент, нічога добрага не выглядае, проста падзенне. Танна, чырвоны колер, нічога рабіць не трэба. Heineken нейкі флэт апошні час у зоне каштоўнасці, чырвоны колер проста далей. British American Tobacco сыходны тренд пачынаецца, танна на абодвух таймфреймах. Сам пакуль што рана штосьці рабіць. Zalando таксама вяртаецца к заходнаму тренду, чырвоны колер, танна, але не трэба нічога рабіць. CD Projekt нейкі флэт пасля гэтага добрага роста, крыху дорага на абодвух, там проста далей. Taiwan Semiconductors TSMC, ён жа узыходны тренд, MACD высока, пачынаецца карэкцыя па MACD, я б крыху чакаў некалькі тыдняў ці месяцаў, каб яно дайшло да нуля прыблізна і потым толькі штосьці рабіў, але нават зараз крыху дорага на тыднём, окей на дзённым, і я не купляў яшчэ. Nintendo пачынаецца узыходны тренд, ужо дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не трэба. Sony таксама пачынаецца узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога. Vodafone была карэкцыя, адскок, усё яшчэ узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пакуль што таксама нічога. Nokia пачынаецца ці не пачынаецца сыходны тренд, цяжка казаць, але апошнія свечкі ніжэй зоны каштоўнасці, і ёсць яшчэ прыблізна зазор некалькі тыдняў, што ён можа дайсці да нуля ці ніжэй, таму я б нічога не рабіў, але зараз ужо танна на тыднёвым і окей на дзённым. То есть Nokia выглядае прыблізна окей.
Эріксон, сыходны тренд уже відавочна, злізгальныя сярэднія перасекліся стан на тыднёвым крыху дорага на дзённым. Цікава, што цана па Nokia і Ericsson амаль што аднолькавая, але на пачатку года, калі я не блытаю нічога, яна такой не была. Э, На пачатак 26 года. То есть каля 6,5, а Ericsson каля 9,5. То есть дзве кампаніі, якія працуюць у адным сектары, Nokia зарабіла крыху лепей. Зараз маюць прыблізна адзінакавую цэну. BMW сыходны тренд, танна, сіні колер на дзённым, але не злізгальная сігнальная лінія яшчэ не перасеклась, таму рана, да і не ведаю, трэба ли. Volkswagen таксама сыходны тренд, танна на тыднём, крыху дорага на дзённым таксама не бачна. Каб штосьці добрае магло здарыцца з нямецкім аўтапромам. Што яшчэ? Pony AI. Сыходны тренд у зоне каштоўнасці на тыднёвым. Тут ужо сігнальная лінія MACD перасякліся і крыху дорага на дзённым. Так. Таму можа ўжо разглядаць. Таксама гэты пін-бар паказвае, што нікуды падаць не жадае. Добрая справаздача была ў аўторак на гэтым тыдні. І можна пазначыць Pony AI. Трэба пачытаць навіны, як яны распаўсюджваюцца ў Еўропе, ці ўсё добра адбываецца, і тады ўжо прымаць рашэнне. Bayer. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, які на дзённым. Выглядае як магчымая дывергенцыя штосьці тут. Можна намаляваць, пазначыць. Паглядзім, як яно будзе далей. Цікава на продаж на самой справе. Не ведаю, ёсць ли магчымасць зашарціць. Але выглядае цікава як падзенне. Хаця справаздача была добрая. Там можа і не трэба. BASF, узыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, таксама ідзем далей. BNP Paribas, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD высока пачакаў карэкцыю. Social General таксама узыходны тренд, ужо окей на абодвух таймфреймах. І Social General выглядае як добра напрыканцы тыдня штосьці пашукаць, таму што гэтая карэкцыя па MACD яна ніжэй, але можа яшчэ адбыцца яшчэ ніжэй. Окей, не, пакуль што не. Louis Vuitton, сыходны тренд, танна, але чырвоны колер проста далей. Pernod Ricard, сыходны тренд, але апошнія 4 свечкі ўжо вышэй зоны каштоўнасці. Зараз крыху дорага на абодвух, але патрана на злом ён быў крыху пазней і невідавочны. Не ведаю. То, што яно не пойдзе ніжэй 60,5 прыблізна, гэта больш верагодна, але яно можа заставацца ў гэтым канале пэўны час, 70-60, так казаць. Таму браць на верхняй граніцы гэтага канала не такая добрая ідзея. Ашоба Boys. Сыходны тренд. Танна на тыднём, окей на дзённым. Таксама нічога рабіць не трэба. Sanofi. Sanofi пачынаецца рост. Гэты ўзровень 77,5 прабіты, і я б чакаў, што пасля гэтай дывергенцыі, што гэты ўровень утрымаўся. Таксама можна нейкім чынам пазначыць, што гэтая дывергенцыя адбывалася потым яшчэ ніжэй, недзе тут, на гэтым узроўні. І навогуле трэба было б
спрабаваць купляць па 75, штосьці пазніліся. Але я трымаю гэту пазіцыю па 78 или па 79 прыблізна, таму па 75 дакупляць не было б сэнсу. Ідзем далей. Value узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама пакуль што дорага. Capgemini узыходны тренд пачынаецца, дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не робім. Thales узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама пакуль што. Банка Santander узыходны тренд добры, буйны, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Novartis узыходны тренд, дорага на тыднёвым і на дзённым. ABB узыходны тренд, пачынаецца карэкцыя, дрэнная справаздача яе справацыравала ці трыгерыла, і зараз я б чакаў далей падзення. Чырвоны колер нічога не робіць. Свенска Хандельсбанк узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, проста далей. Game Workshop сыходны тренд, танна на абодвух, проста далей. Банк АД Самбадэл узыходны тренд, дорага на тыднёвым і дзённым, пакуль што таксама нічога. Світбанк узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Па Світбанк выглядае як магчымая дывергенцыя. Трэба пазначыць, што гэтая карэкцыя можа крыху зацягнуцца, і апошняя справаздача таксама рознабаковая, таму пасля гэтага тыдня выглядае як магчымае падзенне, можна пазначыць. Што магчыма з гэтага ўсё і пачынаецца. Далей Біомерікус сыходны тренд, які спыніўся, і зараз штосьці ў зоне каштоўнасці, але не выглядае так, каб купляць. Компас Груп таксама штосьці таннае, але чырвоны колер забараняе купляць. Lloyd Banking Group таксама можа быць як некая дывергенцыя. Пазначым. Здесь выглядае не так прыгожа, як на папярэднім, але таксама штосьці такое пачынаецца. Sage Group узыходны тренд, дорага на абодвух. DSV сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога. SBC Holding дорага, узыходны тренд, паттерна не бачна. А Tran Holding выглядае прыемна, але чырвоны колер тут і танна тут, яшчэ нічога не зразумела, таму далей. Boston Scientific таксама падзенне на 50%, як і па Netflix і па другім акцыям. Было б цікава купляць недзе здесь па 44. Зараз я б чакаў яшчэ пару тыдняў, што адбудзецца ці флэт, ці што, і нейкі паттерн. Пакуль што індыкатары не перарысаваліся, таму цяжка прымаць рашэнне. Але зараз танна на не танна, окей на тыднёвым, окей на дзённым, можа і трэба купляць. Adobe пачынаецца узыходны тренд, быў гэты адскок у відзе паттерна. Зараз ужо дорага на абодвух, нічога не робім. Duolingo таксама выглядае як Adobe. Adobe быў з паттерном, тут без паттерна, ужо дорага на абодвух, таксама нічога не робім. Checkpoint Software сыходны тренд, танна, чырвоны колер, проста далей. SME Group таксама пачынаецца узыходны тренд, ужо дорага на абодвух, нічога не робім. F5 пачынаецца карэкцыя па MACD, чырвоны колер, танна, таксама пакуль што нічога не робім. Fox Corporation узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама далей. Fortinet узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, але па MACD выглядае так, што павінна адбыцца карэкцыя, таму чакаем. Infosys Limited сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Быў нейкі паттерн тут, але ўжо на 20% цана убежала, таму
Не ведаю, не ведаю. Там просто далей, калі не ведаеш. Гра абходзіць сыходны тренд танна на абодвух чырвоны колер не дазваляе нічога рабіць. T-Mobile сыходны тренд танна нейкія дывергенцыя выглядае як м, не пакуль што скіп. United Airlines сыходны тренд не бачны яшчэ, але першая свечка закрылася ніжэй зоны каштоўнасці, чырвоны колер. Пакуль што і тут дывергенцыя не была, таму што здесь узровень выше. Нічога не зразумела, чырвоны колер не дазваляе купляць просто далей Віон. Узыходны тренд, дорага на абодвух, просто далей. VF Corporation сыходны тренд, чырвоны колер, танна. Было пазначана гэтая дывергенцыя, і яно так падае крыху ніжэй. Далей Welltower узыходны тренд, крыху дорага над днём, дорага над дзёнам, але MACD высока і можа пачацца карэкцыя. Там таксама пакуль што далей. Argen X узыходны тренд, на гэтым тыдні добры рост 20%, вельмі дорага, там просто далей. Billerud таксама пачынаецца узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пакуль што далей. Future сыходны тренд, чырвоны колер, танна таксама далей. MIPS узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, далей. Alstom сыходны тренд, танна на абодвух, сіні колер, перасекліся MACD, можна пазначыць, не ўпэўнены, што трэба штосьці рабіць, але навогуле няма ніякага паттерна, акрамя што пасля гэтага падзення нейкі ўзровень трымаецца. 3 Group пытаецца вяртацца да узыходнага тренда, крыху дорага ўжо на абодвух далей. Erste Group узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. Ніякай дывергенцыі не бачна. AP Moller узыходны тренд, вельмі дорага вышэй канала TR на абодвух таймфреймах, таму нічога рабіць не трэба. Zoetis сыходны тренд, танна на тыднём, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль што паттерн не бачны. Imperial Brands сыходны тренд, вельмі танна, падзенне прадаўжаецца, чырвоны колер. Unilever PLC узыходны тренд, дорага на тыднём, дорага на дзённым, таксама пакуль што нічога. M2 Air Engine узыходны тренд, каля зоны каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым. На дзённым таксама вельмі прыгожы паттерн на гэтым тыдні на падзенне. Вось у аўторак атрымаўся. Калі хто б аглядаў рынак, у аўторак можна было шарціць. Было бы прыемна. Зараз танна, але я б чакаў, таму пакуль што нічога. Roche Holding узыходны тренд, вельмі дорага, таму далей. Аэропорт Цюріха сыходны тренд, танна, але чырвоны колер, поэтому пакуль што таксама нічога. Alaska Air Group таксама пачынаецца сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім. Bristol Myers Squibb узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога. Visa узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. MasterCard узыходны тренд, дорага таксама на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Нямецкі банк узыходны тренд, дорага на тыднём, окей на дзённым. Паттерна никакого на продаж, покупку не бачна, просто далей. CH Robinson Worldwide сыходны тренд пасля дывергенцыі, як было пазначана. Зараз танна, падзенне яшчэ не скончылася, пакуль што чакаем. Clorox пачынаецца узыходны тренд, ужо дорага на абодвух таймфреймах. Чакаем пакуль што. Kinder Morgan пачаўся гэты флэт, як было чакана, што пачынаецца карэкцыя па MACD. Зараз танна, чырвоны колер, пакуль што нічога.
Lumen Technology, сыходны тренд танна, сіні колер, але карэкцыя пакуль што не скончылася, сігнальнай лініі MACD яшчэ не прасякліся. United Health, узыходны тренд, але чырвоны колер у зоне каштоўнасці пакуль што таксама нічога не рабіў бы, і сігнальнай лініі MACD перасякліся. ServiceNow, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, просто пакуль што. Далей Trip.com, сыходны тренд, танна на тыднём графіку ў зоне каштоўнасці, на дзённым крыху вышэй, але паттернов не бачна цікавых. Целапармацевтика, узыходны тренд, дорага на абодвух, просто далей пакуль што. Tapestry, пакуль што узыходны тренд, але бачна, што гэтая карэкцыя з пачатку года па MACD яшчэ продолжаецца, і гэты тренд у нейкім бакавіку ці флэце, таму пакуль што рана заходзіць. Take-Two Interactive, узыходны тренд, дорага на тыднёвым і на дзённым. Ідзем далей. Verisk Analytics, сыходны тренд, чырвоны колер, танна, таму таксама пакуль што нічога. І Verisync, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама пакуль што не бачна штосьці прыгожае. AppView, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Просто далей. Iron Mountain, таксама узыходны тренд, дорага на абодвух, але чырвоны, недорага. У зоне каштоўнасці на тыднёвым, але на абодвух чырвоны колер там просто пакуль што. Далей Marathon Petroleum, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. За каналам TradeR, эйфарія, нафта каштуе вельмі дорага, таму неяк так. Quanta Service, сыходны тренд, сыходны карэкцыя па MACD, я уже блытаюся. Чырвоны колер на абодвух, там пакуль што ждём, чакаем. ExxonMobil, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, нічога не робім. Worley Automovie, сыходны тренд, ніякай прыгожай тут дывергенцыі не бачна, просто танны чырвоны колер далей. Walmart, цікава, што адбылася гэтая дывергенцыя, чамусьці яна не пазначана. Вельмі прыгожа адбылася, і пасля гэтага ідзе падзенне. Карэкцыя зараз вельмі танна. Была дывергенцыя тут недзе пазначана. Потым гэтая справаздача, хаця выглядае добра, але прагноз выглядае. Цікава, што зараз адбыўся ў пятніцу пін-бар, і Walmart можна пазначыць на наступным тыдні, таму што гэта добрая кампанія. Кушаць павінны ўсі, таму зараз цана напрыканцы 25-го года ці нават на пачатак 25-го года выглядае добра, і Walmart выглядае як фаварыт, таму што хаця не бачу ніякага прыгожага паттерна, но калі на наступным тыдні цана падскоча да 107, приблизно 108, то закроецца гэты паттерн дывергенцыі, якую мы пазначалі двайную, і тады ўжо можна казаць, што гэта адскок. Таму Walmart, на мой погляд, выглядае добра. Cardinal Health, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Тут выглядае таксама, як можа быць нейкая дывергенцыя, таму трэба не спяшыцца. Не ведаю як. Southern Company, пачынаецца сходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, пакуль што нічога не робім. VV Granger, узыходны тренд, чырвоны колер, окей на абодвух таймфреймах, але карэкцыя па MACD, трэба неяк крыху пачакаць. Unum Group, узыходны тренд, таксама карэкцыя па MACD павінна адбыцца. Зараз окей на тыднёвым, танна на дзённым, но я пачакаў. Diamondback Energy, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль што нічога не робім, чакаем. Broadcom, таксама была знойдзена дывергенцыя, і яна
неяк працуюць і карэкцыя па MACD. Я б чакаў узровень каля нуля для пачатку па MACD, потым толькі аглядаў. Зараз чырвоны колер, таму таксама нічога рабіць не трэба. Global Marks узыходны тренд, дорага на абодвух, нічога пакуль што не робім. MC Kesson Corporation узыходны тренд таксама дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пакуль што нічога не робім. Или Ellie Company узыходны тренд дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, пакуль што таксама. Nvidia штосьці не расце, да, пасля таго, як усе зразумелі, што трэба купляць чыпы, яно штосьці стагнуе, і зараз ужо дорага на тыднём, окей на дзённым, але не выглядае як штосьці неверагоднае, што патрэбна купляць. Comet Aerospace узыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але чырвоны колер. І MACD выглядае так, што нічога не зразумела, але гэта гаворыць, што гэта дужы магутны тренд. Таму калі будзе магчымасць пасля карэкцыі, я б спрабаваў яшчэ раз перазайсці. Kroger Company сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Я трымаю ўжо гэтую пазіцыю, паттернов не бачна, проста далей. Philip Morris сыходны тренд, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Пакуль што нічога. General Electric Aerospace выглядае як на дзённым графіку дывергенцыя, мы ўжо яе пазначылі, і зараз яна адбываецца. Таксама зараз MACD высокая, можа адбыцца яшчэ і карэкцыя, і гэта можа паглыбіцца і апынуцца глыбокім трендам ці глыбокай карэкцыі. Arista Network, узыходны тренд дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пакуль што нічога. Progressive Corporation, нейкі узыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, але паттерна не бачна. Rheinmetall сыходны тренд, але неяк стабілізаваўся. Зараз сігнальныя лініі MACD перасекліся. Калі хто жадае, можа спрабаваць купляць абарончую вытворчасць. Не танна, окей, у зоне каштоўнасці на абодвух таймфреймах добрая магчымасць для пакупак. Калі выглядаць з пачатку вайны, то цана з 70 вырасла да 2030X. Зараз з хаёў была карэкцыя прыблізна на крыху больш чым 50%, і што выглядае як окей тэхнічна, і пасля гэтай доўгай карэкцыі у паўтары гады зараз пачынаецца павольны рост, можа і аднавіць тренд. Republic Service пачынаецца узыходны тренд, здесь была пазначана дывергенцыя, ўжо дорага на абодвух, нічога не робім. Аўтазона сыходны тренд, танна чырвоны колер таксама, пакуль што нічога не робім. Northrop Grumman Corporation сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер таксама не дазваляе нічога купляць. Мюнхенская страхоўка пачынаць узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама нічога пакуль нельга казаць цікавага. І он выглядае як карэкцыя, якая павінна дайсці да нуля, і чырвоны колер таксама пакуль што нічога не робім. Heidelberg Materials сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Што цікава, што сіні колер дазваляе купляць, апошняя справаздача выглядае добра. Тэхнічна магла бы быць дывергенцыя здесь, але яна неяк невыразна выглядае, але ёсць. Таму таксама Heidelberg Material выглядае як окей на самой справе. То есть хай быў па 240, зараз 160, 1/3 карэкцыі. І таксама гэты ўзровень каля 160 быў на пачатку у лютым. Выглядае як ок, можна пазначыць. Нямецкі тэлеком пачынаецца ўзыходны тренд, сігнальныя лініі MACD перасякліся, ужо крыху дорага на абодвух таймфреймах,
там просто далей. Energy сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім, просто далей. Oracle. Па Oracle была пазначана дывергенцыя, зараз гэта дывергенцыя на тыднёвым графіку, трэба глядзець на месячны. На месячным мы бачым, што карэкцыя па MACD амаль што скончылася. Свечка ўжо сіняя, дазваляе пакупкі. Таму зараз ужо можна прыглядацца да Oracle прыблізна на гэтым узроўні, каб купляць. Выглядае магутна. І не так далёка ад гэтага ўзроўня па 136. Перадосі Education нейкі флэт і сыходны тренд, карэкцыя па MACD. Каля зоны каштоўнасці на тыднёвым. Крыху дорага на дзённым, таму нічога. Нямецкая біржа ўзыходны тренд, прыгожы ўзыходны тренд пасля гэтага падзення. Адбылася карэкцыя. Я ўжо выйшаў з гэтага тренда крыху раней, не стаў перазаходзіць і зараз дорага на абодвух, таму чакаем наступнай магчымасці. І Geely Scientist таксама узыходны тренд, дорага на абодвух. Нічога пакуль што не купім. На мой погляд, цікавыя магчымасці на наступны тыдзень гэта Oracle, Heidelberg Materials, Walmart і таксама Boston Scientific можна разглядаць, але, напрыклад, лепей Nokia. Што яшчэ? Siemens Energy таксама цікава, ці Netflix і Palladium. Да, цікавыя магчымасці на наступны тыдзень. Всем жадаю ці зычу добрага здароўя.